Дзень добры, шановнае панство! Колішняе мястэчка, а сёння вёска Новы двор. А знаходзіцца гэтая вёска у Свістацкім раёне Гродзенскай вобласці былое Вялікае княства Літоўскае, сёння Рэспубліка Беларусь. Дык што, давайте заглянем у гэтую вёсачку ды пацікавімся яе гісторыяй. Наперад! Гісторыя гэтай вёсачкі, паважанае панства, вельмі старажытная і цікавая. Гэтая вёсачка Новы двор упершыню ў летапісы патрапіла яшчэ аж у 1409 годзе. Вось, у гэтым годзе два стрыечныя браты, князі, значыцца, Вітаўт і Ягайла, приехали сюды, вось у Новы двор на паляванне, значыцца, у пушчу. Ну, таму што тады якраз ішла падрыхтоўка нашай дзяржавы, вось Вялікае княства Літоўска, ну і кароны польскай да вайны з крыжакамі. І тут нашыя князі, значыцца, у пушчы білі дзікоў, ласёў, зуброў, тут яны мяса, сала салілі ў бочкі, значыцца, і тут у Новым двары гэтыя бочкі састаўлялі, значыцца, рыхтаваліся да паходу пад Грунвальд, каб было там чым падсілкавацца. Значыцца, ну і тут у Новым двары пасля палявання нашыя князі, ну, піравалі. Коли же, паважанае панства, паляванне, дык было паляванне, па-сапраўднаму было. На звера, значыцца, ішлі з мячом, толькі ідзі даю, на каню або пешшу. Значыць, во! Вось добра гэта паляванне на зубра апісаў сваёй песні Мікола Гусоўскі. Это ж не то, што паляванне сёння, вось, сёння ідзе паляўнічы. Приборами ночного видения обвешается, на стрельбу оптические прицелы подцепляя, на вышку сядзіць, позирая. Хіба это паляўнічыя? Колись, от это были паляўнічыя. Звяліся сёння ўжо паляўнічыя, паважанае панства, няма такіх, як колись былі. Коли же што князь, што мужик, сам насам са зверам выходзіць, не баіцца, значыцца, рызыкавалі жыццём сваім. Вось, як пісаў Мікола Гусоўскі у песні, што хоць кожны і смелы, і спрытны, а не пашчасціць, загіне і дужы, і мужны. Не паспеў ад звера ухіліцца, адразу патрапіў, значыцца, ці на клыкі да дзіка, ці на рогі да зубра. Мікола Гусоўскі ў сваёй песні пісаў, што маладыя хлапцы некаторыя толькі ад аднаго позірку раз'юшанага зубра мёртвыя падалі. Сэрца разрывалася ў іх, ось, ад страху. А вы кажаце, а маладых хлапцоў шляхцічаў бралі на паляванне, каб не баяліся зверу ў вочы глядзець, каб лоўка з ім сябе паводзілі, тады і ворага баяцца не будзеш, і ў баі выстаіш добра, значыцца, і пасля гэтых зуброў
дабро тут у пушчы, дык нашим хлопцам літвінам, значыцца, гэтыя крыжакі, што смецце было. Пад Грунвальдам, пад мячамі нашых хлопцаў літвінаў крыжацкія галовы, што арэхі калоліся. Вось пад камандаваннем Вітаўта і Ягайлы крыжакі пад Грунвальдам былі разбіты ўшчэнт. І з пачатку 15-го стагоддзя і аж да пачатку 20-го стагоддзя яны на нашу зямлю ступіць баяліся. Князь Вітаўт любіў прыязджаць сюды ў Новы двор на паляванне. Ён сюды часта пазней ездзіў пасля бітвы пад Грунвальдам. Вось дакладна вядома, што ў 1421 годзе князь Вітаўт амаль цэлы месяц люты знаходзіўся ў Новым двары. Ну а пазней у 1426 годзе князь Вітаўт разам са сваім братам Ягайлам, разам з сябрамі тут таксама доўга ў Новым двары былі. Новы двор гэта была ўласнасць асабіста князя Вітаўта. Тут яго была такая паляўнічая база. Ну а дастаўся Новы двор князю Вітаўту, ну ад ягонага бацькі Кейстута. Гістарычная даведка. Кейстут, год нараджэння невядомы. Памёр у 1382 годзе. Князь Вялікае княства Літоўска, сын Гедэміна. На Кейстута, які ўладарыў у заходняй частцы Вялікае княства Літоўска, прыпадаў галоўны цяжар барацьбы з крыжацкай агрэсіяй і Польшчай. У шэрагу выпадкаў Кейстут дапамагаў Альгерду ў пашырэнні межаў дзяржавы на ўсход і поўдзень. Маючы рэзідэнцыю ў Троках, Кейстут пранікся інтарэсамі Жамойції і пасля смерці Альгерда імкнуўся навязаць яго сыну Ягайлу палітыку выгадную для Жамойції. Трагічная смерць Кейстута азначала крах імкненняў жамойцкай знаці заняць ведучае месца ў Вялікім княстве Літоўскім. У князя Кейстута, паважанае панства, было 6 сыноў. І 2 з іх, гэта Вітаўт і Жыгімонт, яны былі вялікімі князямі Вялікага княства Літоўскага. Ну і была цэлая дынастыя такая Кейстутавічаў. Ну але вось пасля смерці Міхала Жыгімонтавіча ў 1452 годзе гэтая галіна роду Кейстутавічаў па мужчынскай лініі перарвалася. Ну і Новы двор, вось які належаў Кейстутавічам, доўга яшчэ быў уласнасцю нашых вялікіх князёў, значыцца, уладароў Вялікага княства Літоўска. Ну я вам скажу, што Новы двор быў на такім высокім узроўні. Калісьці ў 1508 годзе вось на мапе не пазначана яшчэ ні Свіслач, ні Ваўкавыск, а вось Новы двор на той мапе уже быў пазначаны. Новы двор, паважанае панства, ён жа знаходзіўся вось на вельмі важнай каралеўскай дарозе, якая пралегла вось сюдою ў 1518 годзе. Гэты шлях звязваў 2 сталіцы – Кракаў і Вільню. Ну і Новы двор, ён, конечно, меў такое выключна цудоўнае геаграфічнае становішча, і што спрыяла яго развіццю. Вось, паважанае панства. Ну і тут жа праходзіў гэты гандлёвы шлях, і ў Новым двары 2 разы, уявіце сабе, на тыдзень праходзілі таргі. Гэта кожную сераду і кожную нядзелю. І цікава, што гэтая традыцыя праводзіць тут таргі 2 разы на тыдзень захавалася яшчэ аж да пачатку 20-го стагоддзя. На пачатку 16 стагоддзя, паважанае панства, Новы двор ужо меў статус мястэчка і быў цэнтрам воласці. Нашыя вялікія князі шанавалі вось новадворцаў і нават надалі Новаму двару права на самакіраванне. Уяўляеце? Вось так, паважанае панства, Новы двор калісьці меў магдебургскае права і свой уласны герб. На гербу Новага двара быў намаляваны Міхаіл Арханёл, які нагою таптаў, значыць, з адной чорта, правай рукою апабіраўся на меч, а ў левай руцэ трымаў шалі. Тут, паважанае панства, людзі былі самі сабе гаспадарамі, вольныя людзі вольнага месца.
І калі некаторыя, не буду казаць хто, яшчэ сядзелі на бярозках, у воўчых шубах, ды і у бародах вошы шукалі, дык у нас на Беларусі, ну, як раней казалі, на Літве, ваўсю карысталіся ўжо магдебургскім правам. А гэта гаворыць пра тое, што ў нас быў высокі ўзровень культуры. Вось. Ну і такое вось мястэчка, як Новы двор з магдебургскім правам, канешне, неаднойчы прыймала тут каранаваных асоб, якія ехалі вось праз Новы двор з Кракава на Вільню, ну ці з Вільні на Кракаў. Дакладна вядома, паважанае панства, што 15 траўня 1544 года Жыгімонт Аўгуст спыняўся вось тут, у Новым двары. Ну, на які час я не ведаю. Вось тут быў у Новым двары, паляваў у пушчы. Ну і заўсёды, канешне, калі сюды прыязджалі каралі, вялікія князі, тут была радасць, весялосць. Ну, але вось у 1551 годзе народ тут стаяў у смутку уздоўж вось шляха з Кракава на Вільні, бо гэтым шляхам праязджаў пахавальны картэдж з целам нашай з вамі каралевы Барбары Радзівіл, жонкі Жыгімонта Аўгуста. Гістарычная даведка. Барбара Радзівіл нарадзілася 6 снежня 1520 года. Памёрла 8 траўня 1551 года. Каралева польская і вялікая княгіня Вялікае княства Літоўска. Дачка кашталяна Віленска і вялікага гетмана Вялікае княства Літоўска Юрія Радзівіла. Барбара і Жыгімонт Аўгуст абвянчаліся патаемна ў 1547 годзе ў Вільні. У 1548 годзе Сейм у Петрыкове выступіў за скасаванне шлюба, але Жыгімонт Аўгуст дамогся яго афіцыйнага прызнання, пагражаючы адрачэннем ад трона. Барбара была каранаваная у Кракаве 7 снежня 1550 года, але ў хуткім часе памерла. Некаторыя гісторыкі лічаць, што яе атруцілі. Увесь шлях з Кракава да Вільні Жыгімонт Аўгуст ехаў на кані за труной сваёй каханай, але вось у населеных пунктах ён спешваўся і ішоў за труною пешшу. І вось тут, у Новым двары, гэты пахавальны картэдж спыніўся, навадворцы развіталіся са сваёй каралевай Барбарай Радзівіл, і гэты пахавальны картэдж рушыў далей да Вільні. Барбара Радзівіл, она была вялікая патрыётка сваёй айчыны, Беларусі, і яна перад смерцю папрасіла свайго мужа Жыгімонта Аўгуста, каб ён не пакідаў яе ў чужой ёй Польшчы, а завёз на радзіму, на Беларусь, ці, як раней казалі, на Літву. І пахавалі Барбару Радзівіл у Вільні, і шматлікія мастакі і паэты пазней прысвяцілі шмат сваіх твораў гэтаму рамантычнаму каханню Барбары і Жыгімонта. Новы двор, паважанае панства, гэта было такое гандлёвае мястэчка. Сюды ўжо, як я казаў, праходзіў гандлёвы шлях, ну, але не толькі купцы гэтым гандлёвым шляхам, значыцца, ездзілі. Гэтым гандлёвым шляхам і войскі чужыя праходзілі. І падчас 13-гадовай вайны з Расіяй Новы двор расійскімі войскамі быў спалены. Ну, а ў 1655 годзе, а тут у Новым двары сабралася наша шляхта. Тут быў іхні цэнтр. Ну, і калі два расійскія палкі под камандаваннем Урусава і Барацінскага ішлі з Брэста на Гродна, то тут наша шляхта под камандаваннем Яна Кунцевіча сустрэла гэтыя палкі і разбіла іх. Падчас паўночнай вайны, паважанае панства, Новаму двару мястэчку гэтаму моцна не пашанцавала. Яго рабавалі і расійскія войскі, і шведскія войскі. А падчас вайны 1812 года дык два расійскія кавалерыйскія палкі вывезлі з Новага двара ўсё харчаванне, што тут было. Яны тут лазілі па паветках, па сцёбках, па каморах, ускрозь. І нагрузілі тут расійскія войскі аж 15 фурманак адзення, харчавання, розных інструментаў. Ну, карацей, все забралі, што тут бачылі. Ну, а ўжо валоў, кароў і коней, дык яны гналі з Новага двара цэлымі табунамі. Не абмінула гэтае мясціны, паважанае панства, і шляхецкае паўстанне 1831 года. Тут у лясах дзейнічалі паўстанцкія атрады, і сюдой праз Новы двор праходзіла войска Адама Хлапоўскага, і да яго, ля Новага двара, далучыўся паўстанцкі атрад леснікоў пад камандаваннем галоўнага леснічага Яўгена Дэ Тронка.
Ну і вось леснікі гэтыя у войску хлапоўска вызначаліся сваімі галаўнымі ўборамі. Яны ўсе былі ў капелюшах, да якіх былі прымацаваныя такія доўгія пярыны. Пасля задушэння шляхецкага паўстання 1631 года тут у лясах каля Новага двара яшчэ доўга дзейнічаў паўстанскі атрад князя Ядройца. Ну, я вам скажу, што пасля гэтых паўстанняў, пасля войнаў, мястэчка Новы двор прыйшло ў заняпад. Ну і тут не праводзіліся на той час кірмашы, не было тут ніякага такой вясёлага гоману. І 1833 годзе у мястэчку Новы двор было ўсяго толькі 90 двароў, дзе пражывала 409 жыхароў. Забудова мястэчка Новы двор, яна была цалкам драўляная. Ну, вось тут была гандлёвая плошча, ад якой у розныя бакі адыходзілі вуліцы. Ну, так і сёння тут яны ідуць. Ну і на гандлёвай плошчы тут стаяла уніяцкая царква. А тут, паважанае панства, уніяцкая царква вядома яшчэ аж з 1690 года. Тады тут быў святаром уніяцкім Ян Зубрыцкі. Ну, а калі мы патрапілі ў Расійскую імперію, то тады уніяцтва было забаронена, і ва ўсіх уніятаў пачалі пераводзіць у праваслаўныя, а перавялі ў праваслаўныя і навадворцаў. 17 верасня 1867 года вось тут, у Новым двары, была тады збудавана ўжо новая праваслаўная царква. Ну і тая праваслаўная царква, яна прастаяла ўсе і рэвалюцыі, і ўсе войны, але вось атэістычна разгулу яна перажыць не змагла. І ў 1968 годзе царкву тут у Новым двары разабралі драўляную. Храм, когда разрушали, вызвали солдат. Одному солдату приказали снять крест с купола, но он отказался. Конечно же, что случилось с этим солдатом, я не знаю, но думаю, что солдата, конечно же, наказали. Затем вот этот храм вывезли в деревню Кобыльники, которая находится возле Свислочи. И вот часть храма пустили на казарму военную, часть храма пустили на свинарники, и часть там какую-то забрал один себе человек. Вот. И скоро начали происходить такие вещи, что в казарме начали случаться самоубийства, в свинарнике начала дохнуть скотина. А тот человек, который взял себе часть какую-то храма, он тоже вскоре умер. Это еще раз говорит о том, что то, что свято, никогда не нужно трогать и не нужно разрушать, потому что Бог поругаем не бывает. Стаяла царква якраз вось тут, і доўга храма тут не было, і толькі ў 1990 годзе на старым месцы была збудаваная новая праваслаўная царква і асвечана, як і папярэдняя, у гонар арханёла Міхаіла.
знаходзіцца колішні старажытны абраз Маці Божай Навадворскай. Вось гэты цудадзейны абраз, ён тут знаходзіўся у Новым двары заўсёды. Ніхто не ведае, калі і хто яго напісаў. Ён напісаны на дрэве, на дошках. І мясцовыя жыхары вось распавялі, што калі мястэчка гарэла, тут быў пажар, то людзі прыбеглі і хацелі вынесці цудадзейны абраз Маці Божай. І 5 чалавек схапілася за абраз, хацелі яго несці, выносіць, але не змаглі ўзняць. І агонь дайшоў да царквы і спыніўся. І ўсе сказалі, што гэта дзякуючы Маці Божай Навадворскай. Яна спыніла гэты агонь, і згарэла тады толькі палова мястэчка. Ну, а калі бальшавікі храм разабралі гэты, то цудадзейны гэты абраз Поразава у царкве знаходзіўся. І вось калі адбудавалі новую царкву, то цудадзейны абраз ізноў вярнулі ў Новы двор. І Маці Божая Навадворская ізноў-такі колісь ахоўвае сваіх людзей. І праваслаўная царква, і уніяцкая царква былі асвечаны ў гонар арханёла Міхаіла, таму што ён лічыўся святым заступнікам мястэчка Новы двор. Ну, як я вам казаў, ён быў намаляваны на гербе Новага двара. Ну, але калі мы патрапілі ў Расійскую імперію, то тут быў забаронены і герб, і магдебургскае права. Ну, а новадворцаў расійскія ўлады перавялі ў прыгонных сялян. Ну, і тады ў новадворцах пачаліся вельмі такое супрацьстаянне моцнае з новымі расійскімі ўладамі, таму што яны ўсё ж такі адстойвалі свой статус мястэчка, ну і адмаўляліся выконваць розныя сялянскія павіннасці. Ну і калі ў 1861 годзе ў Расіі было адменена прыгоннае права, то новадворцы адразу тут сабралі дэлегацыю, і гэтую дэлегацыю на чале з Мацеем Грушэўскім накіравалі ў Петербург дабівацца праўды. І я вам скажу, што там новадворцы свайго дабіліся. І судовая камісія прызнала ўсіх жыхароў Новага двара мешчанамі і пакінула за імі іхнія былыя зямельныя надзелы. Новадворцы не заўсёды прагнулі вось свабоды, і яны не маглі глядзець, як іхні родны край мучаецца вось у няволі расійскага цара. І калі Кастусь Каліноўскі заклікаў скінуць ланцугі і ісці на вызваленчую барацьбу, то новадворцы падтрымалі Кастуся Каліноўска. І 15 траўня 1863 года вось тут, каля Новага двара, адбылася моцная бітва паміж паўстанцамі і расійскімі салдатамі і казакамі. І паўстанцы тут, каля Новага двара, карнікам далі моцны адлуп. Але калі ім удалося задушыць паўстанне, то шмат хлопцаў з Новага двара арыштавалі і адправілі ў глыб Расіі на пакуты. І вось вядомы імёны некаторых герояў новадворцаў, вось паўстанцаў Кастуся Каліноўска. Гэта вось Франак Ярашевіч, Франак Шарэніч, Восіп, Станіслаў, Антон Грушэўскія, Раманоўскі, Хведар Кулік, Завістоўскі і Ганчарэвіч. Ну, а са 101 жыхара Новага двара была спагнана кантрыбуцыя ў памеры 1296 расійскіх рублёў.
На пачатку 20-го стагоддзя тут пражывала 1400 жыхароў. І тады на пачатку 20-го стагоддзя тут было адкрыта двухкласнае народнае вучылішча. Была тут і Талмуд Тора, дзе вучыліся габрэйскія дзеткі. Тут калісьці было шмат габрэяў і была сінагога. Але яна вось згарэла ў 1937 годзе падчас моцнага пажару. Тады, кажу, згарэла палова вось мястэчка Новы двор. Навадворцы, яны жылі заўсёды па сваіх такіх асаблівых законах. Ну, вось, напрыклад, шлюб бралі навадворцы толькі са сваімі. З чужымі ніколі не жаніліся. Ну, а яшчэ, кажуць, яны заўсёды былі ў канфлікце вось з жыхарамі Поразава. Бо, кажуць, поразаўцы тыя былі такія вельмі ганарлівыя, нос даверху дралі і ніколі не хацелі саступіць дарогу навадворцу. Ну, і таму, хто наперад пройдзе, вырашалі толькі бойкаю. Ну, зараз, конечно, ўсё тут па-іншаму. Навадворцы, паважанае панства, яны заўсёды былі такія акуратныя, чыстаплотныя, сачылі за парадкам заўсёды. Бывала, суседзі казалі, што вось у новым двары муха на печ сядзе, дык навадворка ўжо бяжыць печ бяліць. Ну, і гэта добра, калі парадак і чысціня, такі менталітэт у нас, у беларусаў. Да нас, бывает, прыязджаюць суседзі, асабліва вось з усходняга боку, дык заўсёды кажуць: ой, как у вас здесь чисто, как у вас здесь чисто. А я скажу, у нас ніколі тут гразна не было. Такі менталітэт у беларусаў. Прохладно нешта, панове, глядзіце, цепла апранайтеся, каб не памерзлі. Хаця зіма і праходзіць, але яшчэ холадна, так што цёпла апранайцеся і не забывайце на вечар есці чеснок і цыбулю, каб не хварэць. Поспехаў вам, все самае найлепшае. Да пабачэння!